Падчас аблавы ў краінах СНД затрымалі сотні беларусаў. У шматдзетнай маці з горадні органы апекі забралі ўсіх дзяцей. А ў сталіцы абяцаюць адрамантаваць 30 мастоў. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навінаў у аўторак 28 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Больш за 270 грамадзянаў Беларусі, якія былі ў вышуку МУЗ, затрымалі ў краінах СНД за адныя сотні. Пра спецмерапрыемства пад назвай «Вышук» распавяла міліцэйская газета «На стражы». Яно прайшло 15-16 красавіка. Найбольшую колькасць 150 асобаў затрымалі на тэрыторыі Расіі. Газета піша, што для гэтага ў суседнюю краіну нават прыязджалі сілавікі з Беларусі. Акрамя затрыманых выявілі месцазнаходжанне 160 зніклых без вестак. Знайшлі больш за 700 даўжнікоў. У сваю чаргу на тэрыторыі нашай краіны ў рамках акцыі затрымалі 130 іншаземцаў. Знайшлі 6 зніклых без вестак. Атрымала працяг гісторыя з 4-гадовай дзяўчынкай з горадні, якую знайшлі на вуліцы ў мінулую суботу. Цяпер міліцыянеры і сацыяльныя службы забралі з сям'і дзяўчынкі ўсіх дзяцей. Іх змясцілі ў больніцу. Нагадаем, раніцай 25 красавіка на адной з гарадзенскіх вуліцаў мінакі заўважылі заблукалую дзяўчынку. Яна не магла паведаміць, дзе жыве. Тады маці дзіцяці атрымалася хутка знайсці, але тая не шукала дачку. Як паведамляе тэлеканал «Горадня плюс», сітуацыі ў сям'і зацікавіліся органы апекі. Яны на час праверкі пастанавілі забраць з сям'і 3 дзяцей. Ім 1,5, 4 і 7 гадоў. Одной из причин изъятия, конечно, это было то, что мать ненадлежащим образом контролировала местонахождение своего ребенка малолетнего. Также в ходе выбытия по данному адресу было установлено, что там присутствуют несоответствующие санитарные условия для проживания несовершеннолетних детей, в связи с чем было принято решение поместить детей в инфекционную больницу. В инфекционной больнице они могут находиться до месяца, и в этот срок мать должна устранить все, что ей было предъявлено. Валанцёры, якія сабралі каля $2 мільёнаў на ін'екцыю залгенсмы для Ксюшы Маісенкі са спінальнай мышачнай атрафіяй, не згодныя з рэкамендацыяй Мінздароўя накіраваць суму дзіцячаму дому дзяўчынкі. Сваю пазіцыю яны растлумачылі ў інстаграм-аккаунце «Маленька беларускі». Что они планируют закупать на эту сумму, мы не знаем, потому что по истечении 4 лет, когда исполняется 4 года, Ксюшу должны перевести в другой детский дом, который находится в Могилеве или в Могилевской области. Цяпер грошы, сабраныя на прэпарат, застаюцца на дабрачынным рахунку Беларусьбанку. Сродкі могуць спатрэбіцца найбліжэйшым часам. Ксюша чакае запрашэння з адной клінік у Дубаі, дзе лікуюць дзяцей са СМА з вагой да 21 кілаграма. Нягледзячы на тое, што раней беларускія дактары пастанавілі, што ін'екцыю залгенсмы рабіць дзяўчынцы позна. З моманту пастаноўкі дыягназу да сабранай сумы на прэпарат прайшло 2 гады. У студэнта Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, які цяпер у Беларусі, прайшоў обшук. Пра гэта піша выданне «Куку.орг» са спасылкаю на ўласныя крыніцы. Паводле звестак журналістаў, сілавікі прыйшлі да студэнта-завочніка. Яго прымусілі напісаць заяву на адлічэнне і парэзалі карту літоўскага віду на жыхарства. Іншых падрабязнасцяў і пацвярджэння інфармацыі няма. 2 тыдні таму беларускія ўлады прызналі ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй. Цяпер студэнты універсітэту баяцца вяртацца ў Беларусь. Такую захаду рэжыму асудзілі ўлады Літвы і Еўразвязу. Лукашенко запатрабаваў вярнуць у сельгасабарот землі, забруджаныя радыяцыяй пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Цытата: «Чаго б гэта нам не каштавала». Пра гэта ён заявіў падчас паездкі па Нараўлянскім раёне, адным з самых пацярпелых пасля Чарнобыльскай трагедыі. Сколько в Наровле человек живет? 8900. Ну, почти 9 тысяч человек. На селе 1600 осталось. 1600, да? Ну и потом уже прирезаем земли каждый год постоянно. Якобы были грязные, Так точно. очистили. Ну, Но по науке делаем, чтобы упреков не 1300 было. гектаров за этот год. Пры гэтым пагроза на забруджаных землях нікуды не знікла. Замест вонкавага фону радыяцыі найбольшую небяспеку цяпер стварае ўнутранае апраменьванне праз харчовыя ланцугі, калі радый праз расліны і жывёлаў трапляюць чалавека. Пра гэта ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» распавёў навуковец Сергей Бессараб. Уся існуючая радыёбіялогія кажа, што нават нізкадозавае, але хранічнае паступленне гэтых нуклідаў, яно правакуе сістэмны акісляльны стрэс і працяглыя генетычныя мутацыі. То бок цэзій, як хімічны аналаг калію, ён выбарча дэпануецца, напрыклад, у цягліцах. І што найбольш крытычна ў сардэчным міякардзе. Гэта непазбежна выклікае сардэчна-сасудзістыя паталогіі,
Гэта пытанне вельмі выдатна асвятляў прафесор Бандажэўскі, да? То бок вось гэта сляпое на паперах зняццё статусу зоны адчужэння, яно фактычна дае дазвол на сістэматычны ацэнсаваны этнацыд насельніцтва. Новобранец з расійскага Санкт-Петербургу не здолеў вылецець з Менску ў Тбілісі праз тое, што ў Расіі яму выдалі позву ў ваенкамат. Пра ягоную гісторыю распавялі расійскія праваабаронцы. Паводле іх у пачатку красавіка мужчына атрымаў позву, але паспрабаваў выехаць праз Беларусь. Спачатку яго не выпусцілі з Расіі на мяжы, знялі з аўтобуса. Але расіец здолеў даехаць у Менск цягніком. У аэрапорце ж яго не пусцілі на рэйс у Тбілісі, а пасля ў Ереван. Беларускія памежнікі патлумачылі, што ён мае забарону на выезд з Расіі. Як мяркуюць праваабаронцы, гэта можа сведчыць пра тое, што запрацаваў абмен звесткамі аб абмежаваннях для прызыўнікоў паміж нашымі краінамі. Сталі вядомыя найбольш дарагія і найбольш танныя раёны Менску паводле кошту жытла. Цэны за 1 квадратны метр у сталіцы параўнала Нацыянальнае кадастравае агенцтва. Гэтак самым дарагім раёнам за першы квартал 2026 стаў цэнтральны. Тут за 1 квадратны метр з вас возьмуць у сярэднім больш за $2300. Самы танны раён заводскі – $1800 за квадратны метр. Найбольш папулярны ў беларусаў Кастрычніцкі раён. Са студзеня па красавік тут купілі 515 кватэраў, 3/4 з якіх у жылым комплексе Менск-Свет. У сярэднім цэны на жытло ў параўнанні з апошнім кварталам мінулага года выраслі на 6%. У Беларусі плануюць абнавіць і адрамантаваць 30 мастоў. Зрабіць гэта абяцаюць да 2030 года. Такімі планамі падзяліліся ў Гардарбудзе. Дарожнікі стрымана адзначылі, што гэтыя масты вымагаюць асаблівай увагі. У сярэдзіне красавіка ў садсетках займела рэзананс відэа занядбанага мосту на вуліцы Дзянісаўскай. Тады адказныя асобы запэўнівалі, што гэта толькі шпаклёўка сыплецца, а сама канструкцыя надзейная, і паабяцалі адрамантаваць мост у наступным годзе. Працаўнікі МНС здзейснілі больш за 30 выездаў для ліквідацыі наступстваў моцнага ветру. Дапамога была патрэбная ў 5 вобласцях і Менску. Ратавальнікі вызвалялі дарогі ад паваленых дрэваў, дамантавалі пашкоджаныя канструкцыі і прыбіралі сапсаваныя рэкламныя банеры. Паведамляецца пра 2 пашкоджаныя аўтамабілі. Пацярпелых, на шчасце, не было. Женя! Ты видел? Нет, Видел? я не видел. Какая ты умница, молодец, солнышко. У Беларусі неўзабаве прыйдзе вясна. У канцы тыдня чакаецца да плюс 20 градусаў, а пакуль замарозкі нават на паўднёвым захадзе краіны. Мінулай ноччу слупок тэрмометра апускаўся ніжэй за 0. Найхаладней мінус 4 градусы было ў Драгічыне. Яшчэ халадней будзе гэтай ноччу, адзначаюць сіноптыкі. Пры гэтым на поўначы і ўсходзе Беларусі чакаюцца мокры снег і дождж. Вецер з парывамі да 20 метраў у секунду. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня чакае вас у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, а таксама ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак дбайце, калі ласка, пра уласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.